Пугачев Михаил. Гимназия города Кобрина. 8 Б класс. Янка Купала. Спадчына. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі сны вясеннія праталіны. І лесу шелест верасны, і ў полі дуб апалены. Аб ёй мне будзіць успамін на ліпе бусел клёкатам. І той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам. І тое нуднае ягнят бліянне зоў на пастбішчы, і крык вароненых грамад на могілкавым кладзьбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю агледзіны, ці гэты скарб не збрыўдзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што паміж цемры і глушы мне свеціць між вандоламі. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая, сяго старонкай родная.